Чым больш я слухаю новыя трэкі ад Ляпіс Трубецкой, тым больш мне падабаецца тое гаўно, якія яны рабілі на самым пачатку. Что-то я тебя, девчонка, недопонимаю. Расскажи скорее свой секрет. Каманда Сергея Михалка працягвае выпускаць аішныя песні пад шыльдай ЛТ. Навінка гучыць сумна і безэмацыйна. У мяне яшчэ одно пытанне. Навошта выпускаць такое? Навошта вы робіце новае? Рабіце рэміксы, рэмастэрынгі, цісніце на ностальгію, бо запыт на ляпісаў проста шалёны. Зараз гурт у туры па загніваючай Европе і нават граючы на ўзроўні лабухаў, Михалок са сваёй камандай збірае поўны зал. Дарэчы, заглянуў на барахолкі, якія альбомы людзі зараз прадаюць на носьбітах, там просто тонны вінілу, дыскаў і касет. І ўсё па конскіх цэнах.